Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Я записываю гэты падкаст, пакуль у мяне 1,5 гадзіны будзе падыходзіць цеста на дражджувкі. Побач са мной стаіць міска з цестам, накрытая ручніком, і я спадзяюся, што да канца гэтага выпуска цеста ўжо будзе дакранацца да ручніка, я змагу зверху накрыць яго рукой, і яно зробіць такі цудоўны гук «пф». Гэта мой самы, мабыць, любімы момант у падрыхтоўцы дражджавога цеста. І пасля таго, як я запішу падкаст, я буду рабіць дражджувкі з рабарбарам і трускавкамі, мой самы любімы тып дражджувак. Ну а потым, нарэшце, буду нюхаць пахі дражджувкі на ўсю кватэру і манціраваць гэты выпуск. Ну а вы будзеце гэты выпуск слухаць тады, калі я ўжо дакладна з'ела, прынамсі, адну булачку. Таму, калі зараз вы слухаеце мой падкаст і ў гэты момант у вас у роце ёсць нейкая ежа, я перадаю вам прывітанне і смачна есці. Ну а калі вы слухаеце гэты выпуск ноччу і ўжо не можаце нічога паесці, то як бы sorry not sorry. Ну а ў сённяшнім 169 выпуску падкаста вас чакае процьма кніжных навінак, асабліва беларускіх твораў на замежных мовах. Таксама я раскажу пра тое, з якімі цяжкасцямі сутыкаецца аўстралійскі кніжны рынак і, спойлер, нам бы іх праблемы. Таксама, якая знакамітая спявачка апрасоўвае кнігі і чытання, і як Гары Потэр можа дапамагчы ў палоне. І пачынаем выпуск мы, як заўжды, з навінак беларускага кнігавыдання. У выдавецтве «Дэграф» выйшла новая дзіцячая кніга беларускай пісьменніцы Марыі Вайцяшонак «Казкі старога лецішча». Выданне адрасавана як дзецям, так і іх бацькам. У кнізе сабраны казкі, натхнёныя жыццём на лецішчы, дзе прырода і звычайныя рэчы ажываюць. Яе героі – лясныя, садовыя, вясковыя жыхары, якія разважаюць пра дабро і зло, сяброўства, любоў, гармонію са светам. Аўтарка стварае цэлы казачны сусвет, у якім кожная істота мае сваю гісторыю і душу. Кнігу праілюстравала мастачка Святлана Рыжыкава. У выдавецтве «Хохрот Мінск» выйшла новая кніга паэткі Вольгі Злотнікавай «Сабірацелі яблак». Гэта ўжо другое выданне аўтаркі ў паэтычнай серыі гэтага выдавецтва, якое развівае паэт і выдавец Дзмітрый Строцаў. Гэтую, а таксама іншыя кнігі выдавецтва можна купіць на іх сайце, спасылка ў апісанні да выпуска. У выдавецтве «Медыял» у серыі «Кнігарня старога Менска» выйшла новая дэтэктыўная аповесць для падлеткаў 12+, «Загадка срэбнага пярсцёнка». Аўтарка Таццяна Шапуцька. Гэта гісторыя пра мінскага семікласніка Мацвея, які знаходзіць у школе старадаўні срэбны пярсцёнак. Неўзабаве высвятляецца, што рэч была скрадзена з нацыянальнага археалагічнага цэнтра разам з важнымі дакументамі пра беларускія курганы. Разам з сябрамі Мацвей пачынае ўласнае расследаванне, а дапамогу ім аказвае дзядзька Антось, былы супрацоўнік цэнтра. Пошукі прыводзяць герояў у Расонскі раён, дзе іх чакае новая загадка і нечаканая знаходка. Аўтарка адзначае, што гістарычныя звесткі і геаграфічныя назвы ў кнізе заснаваныя на рэальных фактах, таму аповесць спалучае дэтэктыўны сюжэт з магчымасцю даведацца больш пра гісторыю Беларусі. І сюжэт гэтай кнігі гучыць як штосьці ідэальнае, калі б мне было прыкладна 10 гадоў, 10-12, калі я чытала акурат такія кнігі, то я думаю, што, хутчэй за ўсё, я б схапіла яе адразу і чытала, але цяпер я разумею, што я б і дарослая гэта чытала, таму я спадзяюся, што атрымаецца дастаць гэтую кніжку з Беларусі і з задавальненнем вярнуся ў свае 10 гадоў, калі я вельмі любіла падобныя творы. У мінскім выдавецтве «Сувіх» выйшла новая кніга вершаў Ігара Бабкова «Сляза і камень». Ігар Бабкоў – паэт, філосаф і вандроўнік. У новай кнізе ён застаецца верным сваёй паэтычнай манеры, медытатыўнай і метафізічнай. У выдавецтве «Беларуская навука» выйшла кніга гісторыка, картографа і пісьменніка Льва Казлова «Нарысы картаграфічнай гісторыі Беларусі. Ад Пталемея да Трохвярстоўкі». Выданне прысвечана гісторыі адлюстравання беларускіх земляў на картах у розныя перыяды. Кніга ахоплівае амаль тысячагоддзе, ад геаграфічных звестак Пталемея да расійскіх ваенна-тапаграфічных карт 19 стагоддзя, вядомых як трохвярстоўкі. У кнізе прадстаўленыя карты і тэкставыя матэрыялы, якія паказваюць, як змяніліся ўяўленні пра тэрыторыю Беларусі на працягу стагоддзяў. Выданне мае 111 старонак і багата ілюстравана. У выдавецтве «Папуры» выйшла новая дзіцячая кніга Надзеі Ясмінскай, якая называецца «Прыкры крыўс». Гэта гісторыя для чытачоў ад 10 гадоў, якая вучыць усведамляць свае пачуцці і жыць у згодзе з сабой.
Крыўс – шкадлівая істота, якая робіць прыкрасці. Адкуль узяўся гэты крыўс, не разумее галоўны герой, Стась, у якога дзень не заладзіўся ад самага пачатку. Кнігу аформіла мастачка Святлана Міхалап, якая ўжо неаднаразова працавала з Надзеяй у яе кнігах. І таксама гэта тая дзіцячая кніга, якую я з задавальненнем прачытаю, таму што творчасць Надзеі Ясмінскай я неверагодна люблю. Яшчэ адна дзіцячая навінка папуры – гэта кніга Святланы Станкевіч «Жыў на свеце гном» або «Як заводзяцца сябры». І гэтая кніга апавядае пра Ніну, якая не магла знайсці сяброў у новай школе, а таксама кніга пра гнома Флюша, гаспадара і ахоўніка саду. У выдавецтве «Калаград» выйшаў першы акадэмічны кітайска-беларускі слоўнік. Выданне падрыхтавалі сумесны інстытут кітаязнаўства імя Канфуцыя БДУ і інстытут мовазнаўства Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Слоўнік налічвае амаль 1000 старонак і змяшчае больш за 30 000 слоў і фразеалагічных выразаў сучаснай кітайскай мовы з перакладамі на беларускую. У ім прадстаўлена розная лексіка ад агульнаўжывальнай і размоўнай да навуковай, тэхнічнай, медыцынскай, грамадска-палітычнай тэрміналогіі. Выданне таксама ўключае транскрыпцыйную табліцу для перадачы кітайскіх складоў беларускай мовай. Яна павінна дапамагчы уніфікаваць напісанне кітайскіх імёнаў і тэрмінаў у адукацыі, перакладзе, медыа і выдавецкай справе. Вось, дарэчы, калі я перакладала Yellowface, улічваючы, што там была даволі вялікая колькасць кітайскіх імёнаў, такая кніга мне акурат спатрэбілася. Слоўнік уклалі Марыя Баравік, Яўгенія Волкава, Ігар Капылоў, Владзімір Кошченка і Марыя Яромка. У культурніцкай ініцыятывы «Этнатрадыцыя» выйшаў купальскі спеўнік, новае выданне з беларускімі купальскімі песнямі. Яго падрыхтаваў даследчык беларускай спеўнай традыцыі Сяржук Доўгушаў, укладальніцай кнігі стала Паліна Курановіч. Гэта кішэнны спеўнік, сродкі на друк і падрыхтоўку яго збіралі краўдфандынгам, і гэта выданне, якое прысвечана аднаму з найбольш вядомых беларускіх народных святаў – купаллю. Ну а цяпер крыху пагаворым пра кнігі, якія яшчэ не выйшлі, але вы можаце дапамагчы іх выданню. Вы можаце ўжо цяпер падтрымаць гэтыя кнігі. У нас у выдавецтве Янушкевіч у ліпені выйдзе раман Рэя Брэдбері «Віно з дзьмухаўцоў». До 20 ліпеня кнігу можна заказаць па спецыяльнай цане, старт продажу 23 ліпеня. «Віно з дзьмухаўцоў» Рэя Брэдбері вяртае нас у дзяцінства, калі лета падавалася бясконцым. У цэнтры сюжэту 12гадовы Даглас Сполдынг, які жыве ў ціхім гарадку Грынтаун. Праз прызму дзіцячага ўспрымання звычайныя летнія будні ператвараюцца ў чараду дзіўных адкрыццяў, прыгодаў і першых важных жыццёвых урокаў. Галоўным сімвалам становіцца дзядулева віно з дзьмухаўцоў, своеасаблівая капсула часу, што захоўвае сонечныя дні. Гэты залацісты напой зберагае пахі, гукі і эмоцыі лета, каб саграваць душу халоднай зімой. Рэдактарка кнігі Кацярына Маціеўская вокладку аформіла Таццяна Шустава. Беларуская пісьменніца Юлія Артёмова рыхтуе да выхаду новы раман пад назвай «Пака я іскала слова». Кніга выйдзе ў выдавецтве «Мяне няма», і гэта гісторыя пра ўцёкі, вайну і пошук сябе ў свеце, які разбураецца літаральна на вачах. Галоўная гераіня вымушана пакінуць Беларусь, бо яе пераследуе КДБ. Яна нелегальна выбіраецца ў Кіеў, спадзяючыся нарэшце атрымаць магчымасць перадыхнуць і пачаць новае жыццё, але неўзабаве пасля яе прыезду пачынаецца паўнамаштабнае расійскае ўварванне ва ўкраіну. У цэнтры рамана не толькі драматычныя падзеі, але і штодзённасць чалавека ў часы катастрофы. Арэндная кватэра, збор трывожнай валізкі, чаканне блізкіх, хатнія жывёлы, спроба ўтрымацца за звычайнае жыццё, калі вакол усё імкліва змяняецца. Аўтарка спалучае гісторыю вымушанай эміграцыі з асабістымі развагамі пра мову, культуру і пошук дакладных слоў для апісання досведу, які яшчэ зусім нядаўна здаваўся немагчымым. Раман выйдзе ў ліпені ў выдавецтве «Мяне няма», а цяпер на яго ўжо адкрыты папярэдні заказ. Ініцыятыва «Кніжны вырай» абвясціла збор сродкаў на беларускае выданне сусветнага дзіцячага бестселлера кнігі «Анатомія» Адама Кея з ілюстрацыямі Генры Пакера. Адам Кей, былы лекар і аўтар папулярных кніг пра медыцыну, стварыў займальны і гумарыстычны даведнік пра чалавечае цела, які ўжо заваяваў дзяцей і бацькоў ва ўсім свеце. Агульны наклад кнігі разам з перакладамі на розныя мовы перавысіў 1 000 000 асобнікаў. Я, шчыра кажучы, велізарная фанатка Адама Кея, яго дарослых кніг. Я вам расказвала ў падкасці пра ягоныя творы, але я крышачку на яго пакрыўджаная за ягоны ўдзел у кніжным кірмашы ў Кракаве 24-го года, калі ён нас не дачакаўся па аўтограф. У яго тады была асобная стойка для аўтографаў, якая мусіла працаваць там умоўна з 15:00 да, допустим, 18:00. Ну і мы прыйшлі бліжэй да 18, але яшчэ не а 18, то бок
ну, не ведаю, 17:00, допустим, яшчэ як бы заставалася цэлая гадзіна. Але нам сказала дзяўчына, якая там стаяла на ўваходзе, што, на жаль, ён сышоў і яго больш няма. Я мяркую, што проста да яго не прыйшла вялікая колькасць людзей, можа быць, ён спадзяваўся, што там сапраўды будзе столькі людзей, што яны ажно будуць 3 гадзіны стаяць у чарзе, але людзей столькі не было, і ён, магчыма, пакрыўдзіўся на польскіх чытачоў і проста пайшоў, як я зразумела з гісторыі дзяўчыны, якая супрацоўніца, якая нам гэта ўсё расказвала. Так што аўтограф ягоны я не атрымала, але ад гэтага мая любоў да яго не стала меншай, бо ўсё ж такі кнігі ён піша цудоўныя, і таму вельмі раю вам падтрымаць беларускае выданне ягонай анатоміі, бо яно рыхтуецца паводле мадэлі народнага фінансавання. Калі ўдасца сабраць неабходную суму, то кніга выйдзе па-беларуску ўжо сёлета. Ну і для кніжнага выраю гэта не першы такі праект, бо раней, дзякуючы падтрымцы чытачоў, яны ўжо выдалі па-беларуску неверагодны комікс «Трымайся, трусік», проста шыкоўны. Таму цяпер каманда спадзяецца, што беларуская анатомія таксама знойдзе сваіх чытачоў і дапаможа зрабіць навуковыя веды больш даступнымі і цікавымі па-беларуску. Спасылку на збор сродкаў на польскім сервісе «Жутка» я пакідаю ў апісанні да выпуска, у вас ёсць яшчэ каля 40 дзён да завяршэння збору. У беларускай кніжнай прасторы з'явілася новае выдавецтва «Букіністка Прэс». Як вы разумееце, яно звязанае з аднайменнай варшаўскай кнігарняй «Букіністка». І сваю першую кнігу яны плануюць выдаць ужо сёлета. Гэта твор Кацярыны Оаро «У вас такі мілы акцэнт». Кніга ў перакладзе на беларускую мову. Першапачаткова яна выходзіла па-руску. Кніга распавядае пра досвед эміграцыі, пра спробу пачаць жыццё ў іншай краіне і адначасова не страціць сувязь з сабой. Назва паходзіць ад фразы, якую многія эмігранты чуюць за мяжой. Спачатку яна здаецца кампліментам, але з часам у ёй можна пачуць і нагадванне пра тое, што ты ўсё яшчэ чужы. Я, дарэчы, даволі часта чую ў свой адрас, людзі часам кажуць проста, што, напрыклад, ты даволі добра гаворыш па-польску. Окей, гэта нармальная фраза. Але калі я чую фразу, што «О, пані ма такі пенькны акцэнт», у мяне адразу ёсць нейкі такі чарвячок унутры, які пачынае мяне есці, што, маўляў, навошта ты звяртаеш увагу на мой акцэнт, калі я магу з табой паразумецца? То бок, у мяне не настолькі акцэнт, то бок яна мае на ўвазе, што ў мяне добры акцэнт, што яна разумее ўсё тое, што я кажу, але пры гэтым яна адрознівае, што я нейкая іншая, чужая, як вось напісана тут у анатацыі. Але з іншага боку, калі б гэта быў дрэнны акцэнт, на які варта было б звярнуць увагу, то яна мяне б тады хутчэй за ўсё не зразумела, і тады б яна мне казала, што «Ой, у вас такі акцэнт, даруйце, я нічога не разумею з таго, што вы кажаце». Таму, магчыма, людзям здаецца, што яны робяць табе камплімент, ці прынамсі гавораць штосьці добрае, прыемнае, але часам сапраўды гэта трошачкі чапляе. Не скажу, што мяне гэта чапляе моцна, але ведаю людзей, якія сапраўды не любяць, калі згадваюць, што ў іх там ёсць нейкі акцэнт, хаця яны яго маюць, і гэта натуральна. Таму мне будзе цікава пачытаць кнігу з такой назвай, таму што гэта сапраўды даволі зараз важная і актуальная тэма, якая чапляе. Таму яшчэ можна зрабіць папярэдні заказ кнігі на сайце bukинistка.store. Адпраўка кніг пачнецца ў канцы ліпеня і пачатку жніўня, і спасылку я пакідаю ў апісанні да выпуска. У беларускіх чытачоў неўзабаве з'явіцца магчымасць пазнаёміцца з выбранай паэзіяй Канстантага Ільдэфонса Галчынскага ў перакладах Андрэя Хадановіча. Кніга «Вуліцы шарлатанаў» выйдзе ў выдавецтве «Гутенберг». Галчынскі – гэта адзін з найбольш вядомых польскіх паэтаў 20-га стагоддзя. Гэта аўтар, які здолеў спалучыць у сваёй творчасці гумар, іронію, лірычнасць і фантазію. Яго паэзія часта гуляе з формай, мовай і культурнымі алюзіямі. Таму пераклад такіх тэкстаў – гэта даволі няпростая творчая задача. А для Андрэя Хадановіча гэта даўні вельмі асабісты праект. Ён адзначае, што Галчынскі – гэта наогул адзін з яго любімых паэтаў, таму кніга стала ажыццяўленнем даўняй мары. Выданне пазнаёміць беларускіх чытачоў з паэтам, чыя творчасць стала важнай часткай польскай літаратурнай традыцыі. А таксама пакажа, наколькі блізкімі могуць быць літаратуры дзвюх суседніх краін праз працу перакладчыкаў. Кніга будзе выглядаць як зборнік білінгва. Апроч перакладаў можна будзе прачытаць арыгіналы вершаў. Яна выйдзе 20 ліпеня, і пакуль што адкрыты папярэдні заказ на сайце выдавецтва. Спасылка ў апісанні да выпуска. І трошкі пагаворым пра выхад беларускіх кніг за мяжой у перакладах. Як я ўжо сказала ў пачатку выпуска, неяк так мнагавата гэтага атрымалася. Па-першае, раман Евы Вежнавец «Па што ідзеш воўча» працягвае сваё падарожжа па планеце, і цяпер кніга даступная і англамоўным чытачам. То бок не толькі жыхарам
ЗША, Великабрытаніі, іншых краінаў, дзе англійская мова з'яўляецца дзяржаўнай, але ў прынцыпе людзям па ўсім свеце, якія валодаюць англійскай мовай, што неверагодна пашырае геаграфію гэтай кнігі. Кніга выйшла ў незалежным ірландскім выдавецтве пад назвай «What now, Mr. Wolf?». Над англійскай версіяй працавалі перакладчыкі Эла і Джим Дынхлі, якія ўжо шмат гадоў займаюцца папулярызацыяй беларускай літаратуры за мяжой. І кніга выйшла не толькі ў папяровым фармаце адразу, але і ў электронным. Ну і як нядаўна разважаў адзін мой сябар, магчыма, цяпер гэта беларуская кніга, якая хіба ўпершыню ў гісторыі беларускай літаратуры. Мне здаецца, што раней такіх выпадкаў не было. Карацей, гэта выпадак, калі беларуская кніга можа пазмагацца за міжнародную букераўскую прэмію. Чаму б і не? Хаця, дарэчы, міжнародная букераўская прэмія нядаўна памяняла сваю назву, але пра гэта вы даведаецеся ў наступным выпуску літнавінаў, таму што гэта ліпеньская навіна. А мы сёння гаворым пра чэрвеньскія навіны. Ну, а кніга Евы Вежнавец па-англійску ёсць у нас у кнігаўцы. Калі раптам вы ведаеце, каму са сваіх замежных сяброў можаце яе падарыць, то, калі ласка, яшчэ некалькі асобнікаў у нас засталося. Ну а цяпер крыху пра польскія пераклады. Зборнік апавяданняў Альгерда Бахарэвіча «Ператрус у музеі» з'явіўся па-польску. Прэзентацыя кнігі адбылася ў Любліне падчас фестывалю «Всходні экспрэс» 2 ліпеня. Польскае выданне атрымала назву «Przeszukanie в музеум», а пераклаў кнігу паэт і перакладчык Богдан Задура, які ўжо не раз працаваў з беларускай літаратурай, і сёння мы яшчэ пачуем яго імя. Кнігу выпусціла выдавецтва «Варштаты культуры». Таксама польскае аддзяленне швейцарскага выдавецтва «Нуар сюр Блан» паведаміла пра свае планы на будучыя выданні. І сярод навінак, якія рыхтуюцца да выхаду, польскі пераклад рамана Сашы Філіпенкі «Чырвоны крыж». Выдавецтва апісвае кнігу як гісторыю пра віну, памяць і сувязь паміж пакаленнямі, якая закранае пытанні чалавечай прыроды. Пераклад на польскую мову зрабіла Агнешка Савінска, і кніга павінна выйсці ў верасні 26 года ў папяровым і электронным фарматах. Нагадаю, што ў 25 годзе «Чырвоны крыж» упершыню выйшаў па-беларуску ў выдавецтве Гутенберг Паблішер, а арыгінальна ён быў напісаны Сашам Філіпенкам па-руску. Ну і яшчэ адно польскае выданне беларускай літаратуры, прэзентацыя якога таксама адбылася ў Любліне падчас фестывалю «Всходні экспрэс». Гэта зборнік вершаў Ганны Янкуты «Канстытуцыя». Кніга атрымала адпаведна польскую назву «Констытуцыя» і пабачыла свет у выдавецтве «Варштаты культуры» у перакладзе, зноў жа, Богдана Задуры. Купіць кнігу, дарэчы, можна ў нас у кнігаўцы. Ну а цяпер ад навінак беларускага кнігавыдання мы пераходзім да беларускіх літнавін. Абвешчаны доўгі спіс прэміі імя Ежы Гідройця за найлепшую беларускую кнігу мінулага года. У яго ўвайшлі 12 кніг, якія журы выбрала сярод кніг розных краінаў, розных выдавецтваў. І сёлета ў спісе прадстаўленыя розныя жанры, розныя формы, і некаторыя ўдзельнікі зноў жа пададзеныя ў зашыфраваным выглядзе. З меркавання бяспекі сапраўдныя імёны аўтараў і назвы твораў вядомыя толькі сябрам журы. Агучу вам поўны спіс, як я бачу тут 1, 2, 3. 3 творы з 12 гэта зашыфраваны ўдзел, і астатнія 9 я вам назову. Напрыклад, Ганна Кандрацюк «Проста з любові. Рэпарцёрскія партрэты памяці. Цэнтр беларускай культуры ў Беластоку». Таксама «Халодная земля» Александра Карнауха, гэта выдавецтва Гутенберг Паблішер. Далей Марыя Пархімчык і яе «Эйфарыя», выдавецтва Пфляумбаум. Далей зноў жа выдавецтва Гутенберг Паблішер і кніга Аляксея Правалоцкага «Цягнік да Познаня». Далей Дзяніс Трусаў, яго кніга «Боў і мерць у Хродні», якая выйшла ў камуніката. Таксама Збых Слупоўскі і кніга «Радзіна», выдавецтва Галіяфы. Кніга «Раз, два, тры, чатыры, два» Пятра Уманскага, выдавецтва «Розум Медыя». Кніга Макса Шчура «Спроба эксперыментальнага канструявання сябе», выдавецтва «Сейбіт». І таксама Гутенберг Паблішер з кнігай «Пентаквантар» Арцёма Шуканова. Такі атрымаўся доўгі спіс, і наступным этапам стане адбор кароткага спісу, які ўвойдзе 6 кніг. Ну а пераможцы прэміі будуць абвешчаныя падчас цырымоніі, якая адбудзецца 7 лістапада ў Гданьску. У Кракаве зарэгістраваная Асацыяцыя беларускіх выдаўцоў. Гэта першая прафесійная арганізацыя, якая аб'ядноўвае беларускіх выдаўцоў. Рашэнне пра яе стварэнне прынялі яшчэ ў лістападзе 25 года падчас фестывалю інтэлектуальнай кнігі «Прадмова» ў Варшаве. Ініцыятыва ўзнікла ва ўмовах, калі многія беларускія выдавецтвы працуюць за межамі Беларусі. Сёння за мяжой дзейнічае больш за 20 беларускіх выдавецтваў, і значная частка гэтых выдавецтваў размешчаная ў Польшчы. Мэта асацыяцыі – аб'яднаць выдаўцоў
выдаўцоў для супольнай працы, для абароны прафесійных інтарэсаў, развіцця партнёрства і прадстаўлення беларускай кнігі на міжнароднай арэне. Старшыня асацыяцыі Валянціна Андрэева, віцэ-старшыня Ілля Андрэеў. І сярод першых задач асацыяцыі распрацоўка этычнага кодекса беларускага выдаўца і арганізацыя ўдзелу беларускай кнігі ў культурных мерапрыемствах. Ну і нечакана, пакуль што мы гаворым пра беларускія літаратурныя навіны, і навіна пра штучны інтэлект прыйшла адтуль, адкуль мы не чакалі, бо звычайна падобныя навіны я расказваю ў апошняй частцы выпуска у замежных літнавінах, калі, напрыклад, там замежныя аўтары абураюцца таму, што іх творы выкарыстоўваюць для навучання якога-небудзь там чата GPT. Ну а сёння у нас такая навіна у беларускіх навінах. Паэт Леанід Пранчак выпусціў альбом песень «Жорны», у які ўвайшлі 33 творы на яго вершы. Музыку да песень аўтар стварыў з дапамогай штучнага інтэлекту. Я думаю, што імя Леаніда Пранчака вам знаёмае, дакладна, вы можете ведаць яго па многіх беларускіх песнях. З дзяцінства ён хутчэй за ўсё вам знаёмы як аўтар бессмяротнага «Цік-так, ходзікі, мне 4 годзікі». Ну, а апошнія гады ён яшчэ знакаміты тым, што вядзе масавая судовая працэсія аб абароне аўтарскіх правоў на свае творы. Ён займаецца маніторынгам сродкаў масавай інфармацыі, падручнікаў, нейкіх кніг. Ён шукае там радкі сваіх твораў, і пасля гэтага, калі ён знаходзіць свае радкі, то ён падае пазоў у суд з заявай аб парушэннях аўтарскіх правоў і патрабаваннем фінансавай кампенсацыі. Таму мне здаецца, што тым цікавей гучыць навіна пра выкарыстанне ім штучнага інтэлекту. І для апісання вось гэтага свайго праекта Пранчак увёў новы тэрмін «песня-верш». У адно слова. Паводле аўтара гэта спалучэнне двух паняццяў песні і верша, а то мы не здагадаліся б, якое павінна пераадолець звыклае раздзяленне паміж тэкстам і музыкай. Паэт адзначыў, што падчас працы над альбомам ён не выкарыстоўваў выпадковыя музычныя варыянты, прапанаваныя штучным інтэлектам, а адбіраў і дапрацоўваў іх, каб яны адпавядалі патрэбным эмоцыям і настрою твору. То бок за платную версію нейкай музычнай нейрасеткі ён усё ж такі заплаціў. Ну добра. Пранчак называе свой альбом спробай стварыць новы пласт беларускай музычнай і паэтычнай культуры з выкарыстаннем сучасных тэхналогій. Я, шчыра кажучы, нават не ведаю, як каментаваць гэтую навіну, але мне гэта нагадвае, ведаеце, магчыма, такі мем, там, дзе, як жа завуць гэтага акцёра, божа мой, Стив Бушэмі. Вось, там, дзе Стив Бушэмі са скейтбордам, калі я не памыляюся вось гэтым, у маладзёжным такім прыкідзе, але слово прыкід хутчэй за ўсё таксама старпёрскае. Калі я скажу лук, у такім маладзёжным луку, я не ведаю, я таксама ўжо не асабліва малады чалавек, таму вось гэтая мая міленіяльская лексіка. Дык вось, калі вы ведаеце гэты мем, дзе ён спрабуе выглядаць як падлетак, то неяк так, прыкладна, я ўяўляю сабе людзей сталага пакалення, якія пачынаюць выкарыстоўваць штучны інтэлект для нейкіх такіх сваіх мэтаў, якія па выніку атрымліваюцца даволі дзіўнымі. То бок, калі, я не ведаю, якая-небудзь бабуля размаўляе з чатам GPT на тэму таго, калі лепш пасадзіць рассаду, то гэта окей. А калі чалавек спрабуе вось нейкія такія музычныя штукі рабіць, то гэта ўжо трошкі, як кажа моладзь, крінгі. Не ведаю, у мяне няма нейкага адназначнага меркавання на гэты конт, можете падзяліцца сваім меркаваннем у каментарыях. Можа быць, я неяк, што гэта за іджызм такі, чалавек у любым узросце можа выкарыстоўваць штучны інтэлект так, як яму заманецца. Ну, але вось трошкі пахіхікалі і зноў вяртаемся да навінаў сур'ёзных. У Рагачове разбураецца дом, звязаны з творчасцю Уладзіміра Караткевіча. Менавіта ў гэтым доме пісьменнік часта спыняўся ў сваякоў і працаваў над сваімі творамі. Дом быў пабудаваны ў 1914 годзе дзедам Караткевіча Васілём Хрынкевічам. У будынку захаваўся пакой пісьменніка, дзе ён пісаў і ствараў свае творы. З Рагачовым звязаны ў прыватнасці праца над аповесцю «Ладдзя роспачы» і раманам «Каласы пад сярпом тваім». Раней абмяркоўвалася магчымасць стварэння ў гэтым доме музея Уладзіміра Караткевіча, аднак будынак так і не атрымаў адпаведнага статусу і цяпер паступова прыходзіць у заняпад. Калі я не памыляюся, я на гэтую тэму нядаўна бачыла рылс, дзе хтосьці зняў відэа пра то, як выглядае гэты дом, пасля чаго з'явілася гэтая навіна. Ну, але, канешне, сумна, што так адбываецца, таму што, хутчэй за ўсё, улады не асабліва зацікаўленыя ў тым, каб гэтае месца неяк развіваць. І хутчэй за ўсё, я думаю, што няма і фінансавых сродкаў на гэта. Ну і неяк атрымалася, што дзве запар навіны будуць пра Караткевіча. У Оршы пасля рамонту дома не аднавілі мурал з партрэтам Уладзіміра Караткевіча. Малюнак з'явіўся на сцяне дома нумар 2 па вуліцы Марата ў 2020 годзе, да 90-годдзя з дня нараджэння пісьменніка. Мурал гэты стварыў аршанскі мастак Дзмітрый Талкачоў.
І на ім быў партрэт Караткевіча, а таксама фрагменты яго рукапісаў і малюнкаў, у тым ліку рукапіс верша Орша, прысвечанага роднаму гораду аўтара. Падчас капітальнага рамонту дома сцены ўцяплілі і мурал аказаўся закрыты будаўнічымі матэрыяламі. Ці будзе ён адноўлены пасля работ, пакуль што невядома, афіцыйных паведамленняў пра гэта не было. Ну а цяпер пераходзім да літнавін свету, і я раскажу вам, што адбылося ў літаратуры ў іншых краінах. І першая навіна будзе такім мастком ад навін беларускіх да навін сусветных, таму што яна адначасова пра беларускія кнігі, але разам з тым гэта не беларуская навіна. Абвешчаны доўгі спіс намінантаў на літаратурную прэмію Цэнтральнай Еўропы «Ангелус 2026». У яго ўвайшлі 14 кніг аўтараў з Беларусі, Польшчы, Украіны, Венгрыі, Чэхіі, Харватыі, Босніі і Герцагавіны, Балгарыі і Сербіі. Пераможцу вызначыць у кастрычніку, а ў верасні журы абвесціць кароткі спіс 7 фіналістаў. Ну і чаму навіна часткова беларуская, таму што сярод намінантаў ёсць 2 беларускія аўтары. Гэта Уладзімір Арлоў з кнігай «Танцы над горадам» у польскім перакладзе Богдана Задуры і Ева Вежнавец з творам «Па што ідзеш воўча» у перакладзе Малгажаты Бухалік. Ну а з кім жа яны будуць змагацца? Усё ж такі сёлета сярод намінантаў ёсць даволі гучныя імёны. Напрыклад, гэта Георгій Гаспадзінаў, гэта знакаміты балгарскі пісьменнік, гэта Ласла Краснахоркай, на хвіліначку, нобелеўскі лаўрэат нядаўні венгерскі, таксама Сергей Жадан, якога вы ўсе добра ведаеце, ну і многія іншыя аўтары. Таму змаганне будзе сапраўды няпростым, бо літаратурная прэмія «Ангелус» гэта адна з найважнейшых узнагарод для празаічных твораў аўтараў з Цэнтральнай Еўропы. Абавязкова умова, што гэтыя творы павінны быць выдадзеныя на польскай мове або ў польскім перакладзе. Пераможца атрымае 150 000 злотых, а ў выпадку, калі гэта пераклад, калі кніга не арыгінальна напісаная па-польску, то таксама будзе адзначаны і перакладчык гэтай кнігі. Таму трымаем кулачкі за Еву Вежнавец і за Уладзіміра Арлова. Магчыма, нейкі цуд здарыцца і хтосьці з іх гэтую прэмію атрымае, ці, мне здаецца, нават увайсці ў кароткі спіс, гэта будзе ўжо даволі прэстыжна. Ну а цяпер ужо канкрэтна замежныя літаратурныя навіны. У дабрачыннай краме Оксфам Вялікабрытаніі выпадкова знайшлі сапраўдную каштоўнасць. Сярод калекцыі рэчаў, прысвечаных 1970-х гадам, некалькі месяцаў на паліцы праляжаў асобнік кнігі Пола Маккартні «In his own words». Толькі калі кіраўніца крамы Джоан Рэндал пачала разбіраць гэтыя рэчы для новай вітрыны, яна заўважыла на ўнутраным баку вокладкі аўтограф сэра Пола Маккартні з надпісам «All the best to you». Пасля знаходкі кнігу перадалі на аўкцыён, дзе яна была прададзеная за 950 фунтаў стэрлінгаў. Гэта прыкладна $1250. Пакуль што ў кнігарні не змаглі высветліць, хто менавіта ахвяраваў гэты рарытэт, бо паводле Джоан Рэндал за 10 гадоў працы ў краме гэта быў адзін з самых хвалюючых момантаў яе кар'еры. Яна прызналася, што яна літаральна не магла паверыць сваім вачам, калі разгарнула кнігу і убачыла аўтограф музыканта. Ну і таму кнігарні адзначаюць, што гэта гісторыя яшчэ раз паказвае, наколькі важным можа быць кожнае ахвяраванне. Нават звычайная кніга, якая доўгі час стаяла на паліцы незаўважанай, у выніку дапамагла сабраць значную суму для дабрачыннасці. І арганізацыя нагадвае, што сродкі ад продажу такіх рэчаў ідуць на падтрымку людзей, якія пацярпелі ад гуманітарных крызісаў і стыхійных бедстваў па ўсім свеце. Памерла французска-іранская пісьменніца, мастачка і рэжысёрка Марджан Сатрапі, аўтарка вядомага графічнага рамана «Персіполіс», які, я думаю, вам вядомы ў беларускім перакладзе. Ёй было 56 гадоў. Пра смерць паведаміла яе сям'я, адзначыўшы, што яна памерла ад смутку праз крыху больш за год пасля смерці свайго мужа. Сатрапі нарадзілася ў Іране, правяла дзяцінства ў Тэгеране падчас ісламскай рэвалюцыі, пазней яна жыла ў Аўстрыі, а потым ужо пераехала ў Францыю, дзе, уласна, і стварыла «Персіполіс». Гэта аўтабіяграфічны графічны раман пра дзяцінства, рэвалюцыю, эміграцыю і пошук сябе паміж культурамі. Кніга стала міжнародным бестселерам, была перакладзеная на дзясяткі моў і пазней атрымала экранізацыю ў выглядзе анімацыйнага фільма, які быў намінаваны на «Оскар». Графічны раман цудоўны, калі вы яшчэ не чыталі, то вельмі раю вам яго. Пакуль што яго яшчэ можна знайсці ў беларускім перакладзе ў папяровым выглядзе. Да таго ж, акрамя літаратуры і кіно, Сатрапі актыўна ўдзельнічала ў грамадскім жыцці, выступала ў абароны свабоды слова і правоў жанчын, а таксама крытыкавала аўтарытарныя рэжымы. Яна заставалася адной з самых уплывовых фігур сучаснай еўрапейскай графічнай літаратуры і культурнай сцэны, а яе творчасць стала важным голасам пра досвед эміграцыі і ідэнтычнасці.
Нобелеўскі лаўрэат Кадзуа Ісігура анансаваў сваю новую кнігу, дзеянне якой адбываецца ў 30-х гадах, якая апісваецца як шпіёнскі раман з элементамі гумару і лёгкасці. Гэтая кніга стане яго першым буйным раманам пасля «Клары і сонца». Тая кніга выйшла ў 21 годзе, а новая павінна выйсці ўжо ў наступным. Сюжэт разгортваецца ў Англіі напярэдадні Другой сусветнай вайны ў 1938 годзе. Галоўная інтрыга будуецца вакол сустрэчы паміж загадкавай жанчынай міс Ламберт і мужчынам, які захапляецца музычнай сцэнай. Іх гісторыя пачынаецца ў Лондане і развіваецца як прыгодніцкая і шпіёнская, і паводле выдаўцоў яна спалучае элементу класічнага шпіёнскага жанру з лёгкім амаль тэатральным гумарам у духу Вудхауса. Выдавец падкрэслівае, што раман будзе больш светлым і гуллівым, чым некаторыя папярэднія творы аўтара, і ў ім адчуваецца радасць ад прыгод, музычнасці і нават момантаў, калі героі нібы пачынаюць спяваць. Сам Ісігура вядомы сваімі раманамі, напрыклад, «Не пакідай мяне», які выходзіў па-беларуску, або «Рэшта дня», хіба так можна перакласці на беларускую ягоны твор. Дарэчы, я ведаю, што хутка будзе экранізацыя рамана Ісігура «Клара і сонца». Я калісьці даўно, калі толькі гэтая кніга выйшла, яе чытала, таму будзе цікава паглядзець экранізацыю і параўнаць яе з кнігай. І, магчыма, зрабіць гэта акурат у новай рубрыцы, якую я стварыла ў гэтым падкасці, якая называецца «Кніга лепш». Ну а для тых, хто чакае, будзе новы выпуск гэтай рубрыкі зусім хутка, і нечакана ён будзе не зусім пра фільм, але тым не менш таксама пра экранізацыю, таму што ўсё ж такі тэатральныя пастаноўкі таксама экранізацыямі з'яўляюцца. Я нядаўна наведала спектакль «Наступны прыпынак смерць» паводле аднайменнага твора любімай усімі намі Камілы Цень, і мне ёсць што сказаць з гэтай нагоды. Таму я думаю, што вы не расстроіцеся, калі другі выпуск з рубрыкі «Кніга лепш» будзе прысвечаны менавіта тэатру, а не кінематографу. Нечаканая аўстралійская навіна. Аўстралійская кніжная індустрыя паводле новага аналізу сутыкнулася з праблемай занадта хуткага выпуску кніг, што пачынае шкодзіць якасці выданняў і наогул усяму літаратурнаму рынку. Выдаўцы, імкнучыся паспець за камерцыйнымі цыкламі, асабліва сезоннымі продажамі і хуткім медыйным рэагаваннем, усё часцей скарачаюць час на рэдагаванне, карэктуру і прасоўванне кніг. У выніку творы часта выходзяць на рынак недапрацаванымі, з прапушчанымі часткамі, памылкамі ў тэксце або наогул слабой маркетынгавай падтрымкай. То бок выходзіць кніга, а ніхто пра яе не ведае, таму што выдавец як бы асабліва не падрыхтаваў чытача да таго, што гэта за кніга, хто яе напісаў, чаму важна яе прачытаць. Некаторыя аўтары расказваюць пра сітуацыі, калі кніга змянялася ўжо пасля пачатку друку, а жыццё кнігі на паліцах кнігарняў аказваецца вельмі кароткім, таму што проста выходзіць новая кнігі, і кожная кніга проста знікае на фоне вялікай колькасці новых наступных рэлізаў. Артыкул падкрэслівае, што індустрыя знаходзіцца пад моцным эканамічным ціскам. Рост выдаткаў, дамінаванне буйных сетак і неабходнасць пастаянна выпускаць новыя назвы прыводзіць да таго, што кніг становіцца ўсё больш, але ўвага да кожнай асобнай кнігі ўсё меншая. І ў такіх умовах нават таленавітыя аўтары могуць губляцца ў перанасычаным рынку і не атрымліваць належнай чытацкай і прафесійнай увагі. Хацелася б пажартаваць, што нам бы іх праблемы, што ў іх занадта шмат выходзіць кніжак, але насамрэч гэта сапраўды праблема. У нас праблема ў тым, што кніжак выходзіць не так і шмат, і ёсць людзі, якія літаральна чытаюць амаль усё, што выходзіць па-беларуску, і нават ужо не становяцца нейкімі пераборлівымі, не звяртаюць увагу на жанры, а проста літаральна сапраўды чытаюць усё, што выходзіць, абы падтрымліваць беларускае кнігавыданне. А тут у аўстралійцаў такая праблема, як бы што, як бачыце, падтрымка кнігавыданню асабліва не патрабуецца, кнігі выходзяць і выходзяць і выходзяць, але гэта таксама мінус, таму што сапраўды вельмі кароткім стаў час жыцця кнігі. Кніга літаральна жыве, вось яна выйшла, я не ведаю, можа быць, тыдзень пасля выхаду, і адразу ж накрываюць яе, проста накрывае лавінай іншых выданняў. І тут сапраўды вельмі цяжка аўтару падтрымліваць гэты тэмп, таму што як быццам бы яны павінны таксама спяшацца за кніжным рынкам і, напісаўшы адну кнігу, адразу пачынаць працаваць над наступнай, каб гэта ператваралася ў нейкі такі бясконцы канвеер, што таксама не ёсць добра. Таму будзем ва ўсім шукаць залатую сярэдзіну. Ну і ў любым выпадку змірымся з тым, што нам ніколі не прачытаць усяго, што мы хочам прачытаць.
У Вялікабрытаніі на аўкцыён упершыню за больш чым 100 гадоў выстаўляецца надзвычай рэдкае першае выданне рамана Эмілі Бронте «Wuthering Heights». Беларускага перакладу гэтай кнігі няма, па-польску яна вядомая як «Віхровая взгужа», па-руску гэта «Грозавой перевал», а над беларускім перакладам пакуль што яшчэ думаюць. Нядаўна я чытала, здаецца, гэта была пісьменніцкая майстэрня, туды дзяўчына прыносіла свае напрацоўкі перакладу гэтага твора, і там эксперты разбіралі, і ўсё яшчэ ёсць пытанне адносна таго, як па-беларуску мусіць гучаць пераклад назвы гэтага твора. Наогул, кніга лічыцца адной з самых каштоўных у гісторыі англійскай літаратуры. У 1847 годзе было надрукавана толькі каля 250 асобнікаў, і большая частка з іх пазней была пераплецена нанова, што робіць арыгінальныя версіі асабліва рэдкімі. Гэты канкрэтны экземпляр захаваўся ў арыгінальным выдавецкім тканкавым пераплёце і знаходзіўся ў прыватнай бібліятэцы з моманту выхаду кнігі. Аўкцыённы дом Крісціс адзначае, што гэта першы выпадак з 1908 года, калі такі асобнік з'явіўся наогул на аўкцыёне. Кніга прадаецца разам з першым выданнем Агнес Грэй, гэта раман сястры Эмілі Бронте. Эксперты ацэньваюць лот у некалькі соцень тысяч фунтаў. І асаблівую ўвагу калекцыянераў прыцягваюць і друкарскія памылкі ў тэксце, якія ўзніклі праз спешную падрыхтоўку выдання пасля поспеху рамана Джейн Эйр. Ну і з таго часу гэты «Wuthering Heights» стаў не толькі класікай літаратуры, але і культурным феноменам, які працягвае натхняць мастацтва, кіно і музыку. І вось акурат нядаўна выходзіла новая экранізацыя з Марго Робі і Джейкабам Элордзі, калі не памыляюся, так яго завуць. Экранізацыя трохі так нарабіла шуму, я яе ўсё яшчэ не глядзела, таму што я, ў прынцыпе, даволі раўнадушная да гэтай кнігі, і мяне не асабліва натхняюць, шчыра кажучы, акцёры, абраныя на галоўнай ролі. Можа быць, яшчэ да Марго Робі ў мяне менш пытанняў, а вось Джейкаб Элордзі трошкі пытанняў мяне выклікае. Але, можа, якраз такі наадварот, было б цікава паглядзець гэта і пабамбіць у новай рубрыцы майго падкаста, таму што першы выпуск быў такі даволі ванільны, я хваліла і кнігу, і экранізацыю, а можа быць, мне трэба наадварот для разнастайнасці паглядзець штосьці, што будзе кардынальна разыходзіцца і дзе я змагу пабамбіць, але пакуль што я падумаю пра гэта. Тым больш, што, магчыма, ўжо ў наступным выпуску тэатральным вы будзеце слухаць пра тое, як мяне трошачкі бамбіць, такі вось вам спойлер. Спявачка Дуа Ліпа адкрыла ў порту пастаянную маніфесту лайбрary, бібліятэку забароненых і цэнзураваных кніг. Яна размешчана ў знакамітай кнігарні Ліврарія Лелло і створана ў рамках літаратурнага фестывалю Бабель City of Books. У бібліятэцы сабрана каля 100 кніг, якія ў розных краінах забаранялі, падвяргалі цэнзуры або гэтай кнігі выклікалі грамадскія спрэчкі. Калекцыя прысвечана тэмам улады, кантролю, голасу і памяці. І сярод аўтараў кнігі, якіх прадстаўленыя на гэтай выставе ў гэтай бібліятэцы, гэта Маргарет Этвуд, Салман Руждзі, Ольга Такарчук і іншыя. І гэты праект, гэтая бібліятэка стаў працягам кніжнага клуба Service 95 Book Club, які Дуа Ліпа заснавала для папулярызацыі чытання. Як-небудзь я яшчэ раскажу вам асобна пра тое, што наогул Дуа Ліпа зрабіла для папулярызацыі літаратуры, і спойлер, яна зрабіла даволі шмат, нягледзячы на тое, што, мабыць, Дуа Ліпа гэта чалавек, які апошнюю чаргу ў нас будзе асацыявацца з чытаннем. Паводле слоў самой спявачкі, бібліятэка заклікае людзей самастойна выбіраць, што чытаць і абараняць свабоду слова. Спявачка лічыць, што часам самым смелым учынкам можа быць проста прачытаць кнігу і абмеркаваць яе з іншымі. Ну і пад канец такая трохі страшнавата-сумнаватая гісторыя, але разам з тым, мне падаецца, трошачкі духаўздымная. 1495 дзён у расійскім палоне, без сувязі з роднымі і без разумення таго, што адбываецца ва ўкраіне, ці выстаяла яна наогул. У гэтай цемры украінскаму вайскоўцу Александру Іванову выжыць і захаваць унутраную сілу дапамагла дзіцячая кніга, напоўненая глыбокімі сэнсамі. 32-гадовы Александр, вялікі фанат Гарры Поттера, ён перачытваў кнігі Джоан Роўлінг столькі разоў, што амаль што ведаў іх на памяць. Яны з жонкай вялікія фанаты гэтай серыі. Ну і калі ён трапіў у палон, то, каб хоць неяк бавіць бясконцы час, ён проста пачаў пераказваць раман сваім сукамернікам. Старонка за старонкай, раздзел за раздзелам, ён рабіў гэта шэптам, каб не пачулі ахоўнікі. Ён сам успамінае, што заўжды спыняўся на самым цікавым месцы, як у серыялах ён пакідаў нейкі такі кліфхенгер, і пры першай магчымасці хлопцы прасілі працягваць, і яны нават казалі, што гэтыя вось пераказы для іх былі
нейкім такім кручком, які прымушаў іх проста ў наступны дзень уставаць раніцай, не здавацца проста для таго, каб пачуць гэтую гісторыю. Гэта трошкі нагадвае гісторыі Віктара Франкла, які казаў пра тое, што для таго, каб выжыць у канцлагеры, трэба знайсці нейкі сэнс. І вось можна сказаць, што часткова гэтым сэнсам стала гісторыя пра Гаррі Поттера. Ну і такім чынам Александр міжволі паўтарыў тое, што рабілі многія вядомыя вязні. Напрыклад, Васіль Стус у лагерах чытаў сукамернікам свае вершы, калі яму забаранялі пісаць гэтыя вершы. Або Прыма Леві ў Асвенцыме пераказваў боскую камедыю Данте. Ну, як я ўжо казала, у Александра з жонкай гэта аднолькавая любоў да Гаррі Поттера, якая іх аб'яднала. У іх дома ёсць не толькі кнігі, фігуркі, нейкая атрыбутыка, таксама ў іх ёсць на руках аднолькавыя татуіроўкі з фразай «After all this time, always». Гэта усе ведаюць, знакамітая фраза з Гаррі Поттера. Ну, а сам Александр быў вялікім фанатам Гаррі Поттера яшчэ з глыбокага дзяцінства, яшчэ з 2000-х гадоў. Ён чакаў кожную кнігу, ён перачытваў гэтыя ўсе кнігі. Ну і такім чынам гэты твор, яго любімы твор, дапамог яму ад маральнаму ціску, бо ён казаў, што насамрэч у палоне маральны ціск быў нашмат цяжэйшы за нейкія фізічныя пакуты. І цікава, што паступова палонныя пачалі асацыяваць сябе з героямі кнігаў, яны адчувалі, што яны такія вязні Азкабана, а за дзвярыма знаходзяцца дэментары. І яны вырашылі, што як лепш за ўсё змагацца з дэментарамі з дапамогай патронуса. І вось калі чалавек у палоне, ён пачынае верыць, што яго чакаюць дома, і ён стварае такога моцнага патронуса, праз які не пройдуць ніякія дэментары. Ну, а таксама цікава, што ў яго былі татуіроўкі з Гаррі Поттерам таксама іншыя, акрамя гэтай фразы. І ён сказаў, што часам яму гэтыя татуіроўкі дапамагалі, таму што некаторыя ахоўнікі распазнавалі гэтыя сімвалы з Гаррі Поттера і пачыналі ставіцца да яго больш чалавечна. Ну і ўвесь гэты час яго чакала жонка, яна збірала па нейкіх кавалачках, па фрагментах звесткі пра мужа, і калі яна пачула вось гэтыя чуткі, да яе дайшлі, што муж пераказвае сукамернікам Гаррі Поттера, тады яна зразумела, што не ўсё так дрэнна. І тады яна напісала ліст Джоан Роўлінг, яна расказала пра калекцыю мужа, пра яго любоў да яе кніг і пра тое, што ён у палоне пераказвае іх іншым ваенным. Ну і ў выніку 15 траўня 26 года адбыўся абмен палоннымі, і тады дадому вярнуліся 205 украінскіх вайскоўцаў, і сярод іх быў таксама і Александр. І цяпер мне цікава сачыць за гэтай гісторыяй, ці адкажа Джоан Роўлінг на гэты ліст, ці адрэагуе яна як-небудзь. Спадзяюся, калі гэта адбудзецца ў навінах пра гэта паведаміць, і я змагу даведацца. А яшчэ я падумала, што вось у падобных сітуацыях абмежавання свабоды гісторыі гэта адно з нямногага, што нам застаецца, каб неяк, не ведаю, заставацца чалавекам і неяк яшчэ трымацца, таму што мы у камеры на Крэсціна таксама падтрымлівалі адно аднаго гісторыямі. Напрыклад, я пераказвала сюжэты кніг, якія прачытала. І зразумела, што сюжэтаў у маёй галаве было даволі шмат, і для мяне гэта таксама была такая пэўная трэніроўка памяці. Ну а іншыя людзі ў камеры, якія, магчыма, не так шмат чытаюць кніг, яны не ведалі гэтыя творы, і таму для іх гэта было, ведаеце, як паглядзець тэлевізар, толькі акцёраў не некалькі, а гэта нейкі такі трошкі моноспектакль у асобе мяне. Такія атрымаліся літаратурныя навіны чэрвеня. Мы з вамі сустрэнемся ўжо зусім хутка ў новым выпуску з рубрыкі «Кніга лепш», які, як я ўжо сказала, будзе такім трошкі тэатральным. Раскажу вам пра апошнія навіны, якія адбыліся ў свеце экранізацый, ну а таксама падрабязна разбяру адну з, умоўна, экранізацый, тэатральных экранізацый беларускіх кніг. Ну, якраз у мяне ўжо засталося зусім трошкі часу да моманту, калі трэба ўжо будзе рабіць нешта з цестам, якое паднялася. Таму на сёння гэта ўсё. З вамі была Наста, цеста на дражджувкі і падкаст Белліт. Да сустрэчы!